Ну што, распакоўка чэк, як той кажа. Пачнем з самага цікавага. У нас з'явіліся парасоны. Вось такі з ноткамі і вось такі з клавіатурай фартэпіяна. Надзейна абароніць ад дажджу і сонніка, такога як прама цяпер. Далей, лыжачкі. Вам вельмі спадабаліся вось такія серабрысты. Першую партыю раскупілі літаральна за пару тыдняў. Так што мы прывезлі яшчэ дзве. Такую ж са скрыпічным ключыкам, але бронзавага колеру і вось такую чорную гітарку. Далей новыя ўпрыгожанні. Вось такія завушніцы пластмасавыя і вось такія завушніцы металічныя. Вельмі падобныя па стылі, але розныя па памерах і матэрыялах. Далей новыя брошкі. Вось такія скрыпкі. Даўно вельмі прасілі брошку з гэтым інструментам і нарэшце яна з'явілася. Тут на грыфе стразы і чорная эмаль. Зашчапка вельмі зручная, як звычайна. Шыкоўная нотка. Вось такая пераліваецца на святле з стразамі і вялікім шклом. Таксама металічная. І нотка паменш, поўнасцю залітая стразамі, таксама вельмі прыгожая і металічная. Новы кулон з 8 ноткамі залацістага колеру і з 2 вялікімі стразамі. Думаю, будзе вельмі пасаваць да любога святочнага строю. Ну і новая для нашай крамы катэгорыя шпілька са скрыпачкай, ноткай і скрыпічным ключыкам. Таксама, думаю, будзе вельмі прыгожа выглядаць, асабліва на чымсьці цёмным. І яшчэ адзін новы раздзел у нашай краме адкрыецца, гэта падарункавая упакоўка. Вось такія каробачкі ў нас цяпер з'явіліся для упрыгожанняў пабольш, напрыклад, бранзалеты сюды зручна змесціцца, і вось такая маленькая для брошак, завушніц і ўсякага падобнага. Яны ёсць у розных колерах, мне проста не хапае рук натуральна адразу іх усе паказаць. Ноткі на іх і скрыпічныя ключыкі, і дыезы, і чаго толькі няма. Любому музыканту будзе вельмі прыемна ў такой каробачцы атрымаць свой падарунак. І нават на гэтым навінкі яшчэ не скончаныя, бо у нас з'явілася невялічкая партыя вось такіх мілых калімб у выглядзе мядзведзікаў драўляных. Іграюць вельмі прыгожа, зараз паспрабую штосьці выканаць. Вось столькі ўсяго класнага з'явілася ў нашай краме сёння. У бліжэйшыя некалькі дзён мы дададзім усе новыя тавары на сайт і паступова будзем больш падрабязна расказваць пра іх вам тут у інстаграме. Так што падпісвайцеся і заставайцеся на сувязі. Калі вам нешта спадабалася ўжо прама цяпер, пішыце нам у асабістае паведамленне ў інстаграме. Да пабачэння!